Штосьці здарылася. Хтосьці з'еў мой торт. Прабач. Гэта табе. Дзякуй. Торт. Першая літара Т. Вітаем, сябры! Вітанкі! З намі сёння Паліна і Демін. А таксама Слімачок. і я Юля. І разам ми будемо вивчати літери білоруського алфавіта. Дзеці, нагадайце, яку літеру вивчаємо сьогодні? Т. Так, Т, як у торті. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Спочатку ми вивчимо, як пишеться літерка Т. Вивчимо рух під мелодію. Для гэтага нам спатрэбіцца паднос, Поднос, манка манка і пальчики. і пальчики. Слухаем мелодию и повторяем за мной. Раз. И раз. И два. Какая литера? Попробуйте теперь ты, Полечка. Судона. Трималася літера Т. Так, теперь пишем маленькую литерку Т. И два. И три. И все. Повторите. И так. И два. И все. Судовно. Теперь, коли мы вывучили рух, як пишется литерка Т, ми перейдемо до сапраўднага пісьма. Але перш-наперш зробимо руханку для пальчиків. Руханка. Готові? На літерку Т існує шмат різних сродків транспорту. Наприклад, таксі. Як ми викликаємо таксі? Таксі, таксі! І лівою рукою. Таксі. Таксі, таксі! Так само у нас є автобус. Керуємо автобусом. Керуємо, добре керуємо. Керуємо. Направо. Наліво. Чудово. На літерку Т так само є у нас тролейбус з рожками. Давайте, як у Слімачка. Як у мене. Так, керуємо тролейбусом з рожками. Тролейбус, тролейбус, тролейбус. А яшчэ, дзеці, не поверите, ёсць у нас на літерку Т трансформеры, і мы не ведаем, што гэта такое, але рукі трансформуюцца самі ў штосьці. І у мяне, напрыклад, у літарку Т. У мяне пісьмовае, а у вас друкаванае. Цудоўна. Размінку зрабілі, мы гатовы пісаць. Дзеткі, і дапаможа нам у тым, каб навучыцца пісаць літарку Т, хто б вы думалі? Я. Слімачок. Таму што мы будзем пачынаць пісаць вялікую літарку Т там, дзе ў Слімачка рожкі. Вось тут зверху. Паглядзіце, калі ласка. Пад мелодыю мы вядзем зверху ўніз 3 ножкі літаркі Т. І раз, і два, і 3, 4. Яшчэ раз паспрабуем. Шукаем, дзе ў Слімачка рожкі. І паехалі. І раз, і два, і 3, і 4. Потым абавязкова выбіраем самую прыгожую літарку, абводзім яе і пазначаем падабайкам. У мяне, напрыклад, гэта першая літарка. І падабаечку пастаў. Абавязкова. Паспрабуйце вы, калі ласка. Потым. Цудоўна атрымалася. Вельмі. Дзякуй, Полечка. І Демін, калі ласачка, ты паспрабуй. Выдатна. Слімачку падабаецца. Дзякуй, дзякуй, даражэнькі. Цяпер пяройдзем да маленькай літаркі Т. І зноў мы звернемся да Слімачка. Дзе ў Слімачка голова. Вось тут. Тут мы і будзем пісаць літарку Т маленькую. Ставім кропачку, каб пачаць рух, і пачынаем пад мелодыю. І раз, і два, і 3, і ўсё. І ўсё.
І раз, і два, і три. І все. І ўсё. Обов'язково потім вибираємо пригожейше. Мені здається, що ось гэта лепш за всіх. Калі ласка. Тепер ви, дітки. Прыгожа атрымалася. Вельмі. Шкада, што ў слімачку няма літаркі Т. Ёсць толькі С, Л, І, М, А, Ч, О, К, але Т няма. Калі ласка, Єдинчик, давай ти. Табе б тады яшчэ больш падабаўся б літарка Т слімачок, правда? Напэўна. Цудоўна. Ваші прыгажункі, гажункі сябруюць, суседкі. Дякую, сябры, дякую, дзеткі, дзякую, што былі з намі. Мы навучыліся пісаць літарку Т. Дасылайце нам абавязкова на пошту вашыя літаркі, можа быць, малюнкі. Мы будзем вельмі радыя. На сёння ўсё. Да пабачэння і да сустрэчы ў наступнай серыі. До побачення. Пакуль. Пакуль.